Жерабчык быў і конь стары. Яны забраліся Некрас, і вось з тае пары пайшлі між коней нелады. Аднойчы у плузе на раллі жывёлы спрэчку завялі. Гарачы порсткі малады тут не на жарт напаў на сталага каня. Куды ты, падла, варт? Калі паўзеш, дык парахня. Вунь, высыпае сцежку ў свет. Да толькі ты паскудзіш свет. Глядзіць у землю, морда кісла, да ніжняя губа адвісла. На чорта ўжо і цябе і трымаць. Даўно пара да каналупа, бо сорам весці на кірмаш. Ад слоў такіх стары стаў слупам. Ах ты, шчаня, так бэсціць сталага каня. Ты не глядзі, што я стары, што быццам сыпляць з мяне на капыты. Але ж да гэтай вось пары ні разу ў баране не стаў, як ты. Разумны ты, ды малайчына, да той пары, пакуль ляйчына не пападзе табе пад хвост. Ну, а тады панёс. Ці з плугам будзеш ты, ці з возам, і дзе твой дзенецца ўвесь розум? Няхай, па-твойму, я слабы, а хто ж цябе вось прыдабыў? Хто пастаўляў табе авёс і сена, на якім ты рос? Ты здольны толькі да яды, а ў працы гэтых маладых я так прыцісну, што аж сок. Пакось на сок, дык за пясок. Вось так за словам слова, нарэшце, мала ім і звадкі. Ужо намервуюць азадкі, і выйшла б делу іх канёва, каб не арата ішоў за плугам. Но! Но! А то вось як зраблю падлік заслугам. Пачаў іх мірыць. Сябры па працы вы, а проста як звяры. Той ганарыцца, што стары, а той, што малады. Ды хіба ж для працоўных розніца гады? Паверце, што найбольшая заслуг цягнуць цяпер узводдзе гэты плуг.